Беларусь імкнецца да нейтралітэту паводле Канстытуцыі, але гэта ў тэорыі. На практыцы ж Лукашенко павялічвае вайсковую залежнасць ад Расіі. Владимир Макей, міністр замежных справаў Беларусі, заявіў аб прыярытэце Расіі ў вонкавай палітыцы і прапанаваў адмовіцца ад запісу пра нейтралітэт у асноўным законе нашай краіны. У той жа час Украіна упершыню дакументальна адзначыла Беларусь як патэнцыйна небяспечную для сябе дзяржаву. У чым менавіта ўкраінскі бок бачыць пагрозы і што зменіцца для Беларусі з новым палітычным курсам? Адказы шукала Юлія Лабанова. Беларускае міністэрства замежных справаў бярэ курс на новую канцэпцыю вонкавай палітыкі. Змены анансаваў кіраўнік ведомства Владимир Макей падчас выступу на Усебелорусском народном сходе. На мой взгляд, закрепленное в Конституции стремление Беларуси к нейтралитету не соответствует текущей ситуации. В современном глобализированном мире, пронизанном интернационализацией, нейтралитета в его классическом понимании уже не существует. Предлагается учесть данный аспект при работе над поправками в основной закон нашей страны. Убежден, что Беларусь, если она хочет оставаться суверенным государством, должна и далее сохранять приверженность многовекторной внешней политике. Прычыну палітычнага крызісу ў Беларусі пасля прэзідэнцкіх выбараў Владимир Макей пабачыў у цытата сутыкненні сусветных геапалітычных гульцоў. Каб ад гульняў жа трэціх краінаў не пацярпелі мы, варта адмовіцца ад нейтралітэту, то бок не ўдзелу ў вайсковых блоках і аперацыях. Памкненне замацавалі ў Канстытуцыі, калі на пачатку 90-х яшчэ была свежая памяць пра вайну ў Афганістане і ўдзел беларусаў у савецкай агрэсіі. Між тым пазней Беларусь далучылася да АДКБ. Беларусь фактычна не была нейтральнай дзяржавай. Яна ўдзельнічала ў вайскова-палітычных арганізацыях, ініцыяваных Масквой. Амаль палова знешнеэканамічнага абароту прыпадае зараз на Расію. То бок ані эканамічнай дыверсіфікацыі, ані вайскова-палітычнага нейтралітэту ніколі не было. А як можа быць успрынятая адмова нават ад зафіксаванага на паперы памкнення да нейтралітэту і далейшае развіццё вонкавай палітыкі з ухілам на Расію? Это як фіксацыя адсутнасці знешнепалітычнай суб'ектнасці Беларусі. І гэта значыць, што з афіцыйным Менскам проста не будзе мець сэнсу весці перамовы па прынцыповых пытаннях. Трэба будзе весці іх з Крамлём. То бок гэта вельмі слізкая такая сітуацыя. Зразумела, чаму беларускія ўлады гэта робяць. Яны хочуць спадабацца Маскве перад сустрэчай Лукашэнкі і Пуціна. Экспартную формулу 3/4 размеркавання продажу прыкладна ў роўных далях паміж чальцамі ЕС і Расіяй, еўразвязам, а таксама іншымі краінамі, Владимир Макей прапанаваў змяніць на прапорцыю 50 і двойчы па 25. План, аднак, можа быць складана выканальным. Паводле эканаміста Леаніда Злотніка в аддзеле забеспячэння справаздачы па прапорцыях, Беларусь нярэдка гандлявала з суседкай ва ўбытак. Год за годам Расія пачала нарошчваць і сваю вытворчасць. 3 года назад где-то 90% продовольствия мы в Россию экспортировали, с общего объема экспорта, а сейчас мы экспортируем где-то процентов 85-87, то есть потихоньку вытесняют, да. Вот. Что касается техники, мы теряем здесь, так сказать, конкурентоспособность, и у нас вытесняют и из России, не только из России. Тым не менш, чарговыя рэферансы ў бок Расіі па іншым баку мяжы расцанілі як апошні крок для выключэння Беларусі са спісу надзейных суседзяў. Служба вонкавай выведкі Украіны ўпершыню публікавала так званую белую кнігу па нашай краіне, дакумент з пералікам патэнцыйных пагрозаў з боку Беларусі. Похолодание отношений обусловлено вот этой вот позицией Беларуси, которая согласовывает свой внешнеполитический курс с российским внешнеполитическим ведомством в рамках договора о союзном государстве и плана совместных действий на внешнеполитической арене с российским МИДом. У інтэрв'ю тэлеканалу РБК Владимир Макей пацвердзіў, што дыялог з Расіяй па інтэграцыйных пытаннях не перапыняўся. Перадумову для белай кнігі ва Ўкраіны, аднак, было больш. Да прыкладу, невызначаная пазіцыя па расійска-ўкраінскаму канфлікту. Акурат тады ўлады Беларусі нібы згадалі пра нейтралітэт, хаця захавалі свае эканамічныя інтарэсы, экспорт на Донбас і санаторыі ў Крыму. Беларусь может за этой ссылкой в своей конституции спрятаться. Но, тем не менее, с точки зрения стратегических планов, с точки зрения развития своей военной инфраструктуры,
Беларусь завязана в основном на Российскую Федерацию и российский военпром в том числе. Замежная палітыка Александра Лукашэнкі не адпавядае Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, паводле якой наша дзяржава імкнецца да нейтралітэту. За чвэрць стагоддзя наша дзяржава ператварылася ў вайсковага васала Крамля, а значыць, бяда гэтай Канстытуцыі, трэба выдаліць згадку пра нейтралітэт. Фармальна змяніць дакумент можа беларускі народ шляхам рэферэндуму. 2 разы незаконнаму прэзідэнту Беларусі ўдалося перапісаць асноўны закон, 3-й раз можа не атрымацца.